Вітаем вас на нашым новым падкасці. Сёння мы паразважаем з вами пра падзеі Вялікай суботы і пра значэнне Пасхі Христовай. Але перад гэтым давайце каротка ўзгадаем тое, што папярэднічала смерці і ўваскрасенню Ісуса Хрыста. А гэта ўваскрашэнне Лазара ў Бытаніі, урачысты ўваход Хрыста ў Іерусалім, дзе большасць яго вітаюць як палітычнага месію, апошняя вячэра, на якой Ісус дае новы запавет сваім вучням, затрыманне Ісуса ў Гецыманскім садзе і келіх пакутаў, які Христос выпівае да дна, да смерці і смерці крыжовай. Ва ўсіх 4 евангеліях вельмі мала інфармацыі пра падзеі Вялікай суботы. Адзінае, што мы дакладна ведаем, што некаторыя вучні сабраліся разам і маліліся. Для іх адбылася сапраўдная трагедыя. Усё, з чым яны звязвалі сваю будучыню і будучыню свайго народа, у іх было не проста адабрана, але вырвана і стаптана. Надзеі няма. Вучні забыліся пра ўсё, што казаў ім Ісус, пра свае пакуты, смерці і ўваскрасення. Пры гэтым пра магчымае ўваскрасенне не забыліся нават іх ворагі, першасвятары. Яны ідуць да Пілата і просяць яго выставіць варту каля магілы Ісуса, каб выключыць любыя магчымасці скрасці цела і абвясціць пра ўваскрашэнне Ісуса з Назарэту. У сучаснасці мы маем неверагодны прывілей у параўнанні з вучнямі Ісуса і хрысціянамі ўсіх часоў. Гэта Слова Божае. Слова Бога – лямпа ля маіх ног і святло шляху майго. Усё пісанне натхнёнае Богам і карыснае дзеля навучання, каб дасканалым быў чалавек Божы, да ўсякай добрай справы гатовым. Напісана ў другім пасланні да Цімафея, 3 раздзеле. А таксама гэтыя словы ў сувязі з іх значнасцю і значнасцю самой Бібліі напісаныя на фасадзе Нацыянальнай бібліятэкі. Нават у 16 стагоддзі, часе залатого веку Беларусі, часе, калі друкаваныя і перапісаныя Бібліі вельмі распаўсюдзіліся, казаць пра масавае выкарыстанне не прыходзілася. Чытанне слова тады было прывілеем абраных. Гэта калі заглянуць у глыбіню стагоддзяў. Але нават у 20 стагоддзі, у часы панавання камунізму, Біблія была пад забаронай. Евангельскія хрысціяне перапісвалі яе ад рукі, знаходзілі спосабы самвыдату, веруючыя з розных краін пад пагрозай затрымання і турмы правозілі сюды жывое слова. Паўтаруся, мы маем неверагодны прывілей валодання Словам Божым на нашай роднай беларускай мове. З дапамогай Божага Слова сёння мы паспрабуем разабрацца ў некаторых асноўных прароцтвах пра Ісуса Хрыста, паглядзець на тое, што сам Бог, а таксама законы прарокі гаварылі пра Месію. Пачнем, так бы мовіць, спачатку. З кнігі быцця. Мы ўжо ўзгадвалі, што Ісус стаўся другім Адамам, і ў адрозненне ад першага выканаў волю Айца, прайшоў увесь свой жыццёвы шлях без граху, хоць ва ўсім быў падобны на нас. Быў народжаны жанчынай, абмежаваны часам і прасторай, праходзіў розныя выпрабаванні і спакусы, нават самыя моцныя, як 40-дзённы пост у пустыні, а таксама самае галоўнае і складанае выпрабаванне апошніх дзён свайго жыцця. Кніга быцця ўжо ў першых раздзелах сведчыць пра грэх Адама, который заключаўся ў невыкананні адзінага на той момант прыказання не есці з пэўнага дрэва ў Эдэмскім садзе. А таксама, што немалаважна, пакаранне за гэта, бо смерцю памрацё. Такім чынам, першы чалавек паслухаўся сваёй жонкі Евы, якая ў сваю чаргу спакусілася праз угаворы шатана ў абліччы старадаўняга змея, палічыла больш важным зведаць дабро і зло, захацела стаць роўнай Богу, чым быць паслухмянай свайму творцу. Праз гэта зло ўвайшло ў жыццё першых людзей, а таксама ў жыццё ўсіх іх нашчадкаў, уключаючы кожнага з нас. З таго часу самім чалавекам была пастаўленая перашкода паміж ім і Богам, перашкода непаслухмянасці і недаверу. Зло, крыніца якога з'яўляўся д'ябал, як атрута ўвайшло ў чалавечую свядомасць. Смерць, а не вечнае жыццё з Богам сталася нашай штодзённасцю. Пакаранне за грэх смерць. І смерць прыйшла, але не на Адама з Евою, а на пэўных жывёлаў, у шкуры якіх апрануліся нашыя прабацькі. Гэтая частка першае прыказання заўсёды выконваецца, але Господ па міласці сваёй прымае замяшчальную ахвяру жывёлаў, якія ні ў чым не былі вінаватыя. Разам з першым прыказаннем прыходзіць і першае прарочае Божае Слова, у якім гаворыцца пра асаблівы план выратавання ад зла. Господ кажа пра семя жанчыны, якое раструшчыць галаву шатану. У гэтых жа першых раздзелах кнігі быцця мы чытаем вельмі важную гісторыю, звязаную з прынашэннем ахвяраў ад першых сыноў Адама і Ева. Мы бачым у абодвух з іх добрае памкненне прынесці Богу ахвяру, так бы мовіць, паспрабаваць наладзіць з ім стасункі. Пры гэтым Абель прыносіць у ахвяру ягня, а Каін прыносіць у ахвяру ад пладоў зямлі, то бок без праліцця крыві. Ахвяру Абеля Господ прымае і не прымае ахвяру Каіна, бо без праліцця крыві няма прабачэння. Мы ўсе ведаем, чым скончылася гэтая гісторыя.
адбылося першае забойства, і грэх і зло працягнулі свой распаўсюд у сэрцах першых людзей. Сыны і дочкі Адама і Евы вельмі памножыліся на зямлі. Разам з гэтым памнажалася зло. Аж да моманту, пакуль Бог не пашкадаваў, што стварыў чалавека і знішчыў усё жывое па абліччы зямлі праз патоп, пакінуўшы ў жывых толькі сям'ю Ноя і ад кожных стварэнняў па пары ў каўчэзе. Далей нам варта абавязкова звярнуць сваю ўвагу на асобу Абрагама, чалавека, з якога Бог вырашыў вывесці народ абраны. Абрагам быў верным і паслухмяным Господу і верыў яго абяцанню, хоць да сталых гадоў разам са сваёй жонкай Сарай быў бяздзетным. І вось нараджаецца Ізак, сын абяцання. Няма большага пацяшэння для Абрагама, чым назіраць, як узрастае і сталее ягоны спадкаемца. Адзіная надзея на спаўненне Божага абяцання. І вось Бог сваім голасам загадвае Абрагаму прынесці Ізака ў ахвяру. Ён са скрышаным сэрцам і паслухмянымі рукамі амаль выконвае загад, і Господ спыняе яго ў апошні момант. Такім чынам, па вялікай сваёй ласцы Творца даў у паўнаце перажыць Абрагаму, пачынальніку народа абранага, тое, што сам перажыве праз страту свайго сына Ісуса Хрыста. Абрагам нарадзіў Ізаака, Ізаак нарадзіў Якуба, Якуб нарадзіў 12 каленаў Ізраіля, у тым ліку Язэпа, пра якога мы ўжо ўзгадвалі. Язэп быў зайздрасці праданы за срэбра сваімі братамі ў палон. Пры гэтым браты прадставілі гісторыю так, што яго забілі і прынеслі акрываўленую і падраную вопратку свайму бацьку Якубу. Усе думалі, што Язэп памёр, у тым ліку яго браты не мелі спадзявання, што ён жывы. Але па ласцы Божай праз пэўны час і многія выпрабаванні адбыўся цуд. Язэп стаўся намеснікам егіпецкага фараона, прычым у самыя складаныя часы для зямлі, часы голаду. Увесь народ ізраільскі вымушаны быў шукаць паратунку ў Егіпце, адзінай краіне, дзе па выніку мудрага кіраўніцтва заставаліся вялікія запасы збожжа. Такім чынам, Язэп стаўся збавіцелем ад немінучай смерці для ўсяго свайго народу. Можна сказаць, нібы ўваскрос і збавіў свой народ. Але пражыванне ў Егіпце ў пэўны момант пераўтварылася ў сапраўдны палон. Змяніўся фараон, і сыны Ізраіля на доўгі час сталіся рабамі, але і тут Господ не пакінуў і падрыхтаваў шлях выратавання праз Майсея. Мы ўжо спыняліся на гэтым у папярэдніх падкастах. Амаль кожны ведае гэтую гісторыю пра кары егіпецкае, але засяродзімся на апошнім пакаранні. Як мы памятаем, у той вечар анёл Божы мусіў прайсці па зямлі егіпецкай і пакараць смерцю ўсіх першынцаў той зямлі. Выключэнне рабілася для дамоў, вушакі дзвярэй у якіх былі памазаныя крывёй ахвярнага ягняці. Таму, хто паверыў сказанаму Господам праз Майсея і зрабіў адпаведна загаду, анёл абмінаў, літаральна праходзіў міма, па-габрэйску гучыць як Песах. Зноў жа мы бачым той жа прынцып – замяшчальнай ахвяры крыві, якая праліваецца за грахі. Господ выводзіць народ Ізраіля з палону ў зямлю абяцаную. Але гэты шлях няпросты. 40 гадоў спатрэбілася, каб з народанасельніцтва сфармаваць сапраўдную нацыю. Пры гэтым Господ заўсёды з'яўляў сваю прысутнасць і цуды, з'яўляў вялікую літасць і любоў. Праз 10 прыказанняў Господ дае сапраўдную канстытуцыю свайму народу, складае з імі запавет, пасяляецца ў святыні і навякі ўсталёўвае прынцып прынясення ахвяры за грахі. Вагонь на ахвярніку з таго часу не мусіць згасаць. Таксама ўзгадаем пра хлеб, што зыходзіў з неба на працягу ўсіх гадоў хаджэння па пустыні. Узгадаем скалу, з якой Майсей высякае ваду для свайго народу. Узгадаем меднага змея, што быў узняты на дрэве і, паглядзеўшы на якога з верай, прыходзіла выратаванне і ацаленне. Побач з Майсеем увесь час быў Ісус Навін, самы верны і адданы яго паслядоўнік. Менавіта ён перавядзе народ праз Ярдан і ўвядзе ў зямлю абяцаную. Народ Божы абжываў зямлю, памнажаўся і праходзіў праз выпрабаванні, праз пакаянне і навяртанне. На жаль, мы не зможам зараз узгадаць усе прароцтвы і аналогіі, якія гавораць у Слове Божым пра Ісуса Хрыста. Але на некалькіх з іх напрыканцы я хацеў бы звярнуць вашу асаблівую ўвагу. Канешне ж, гэта цар Давід, які хоць і быў памазаны на валадарня над Ізраілем у маладосці сваёй, але прайшоў складаныя часы выпрабаванняў і ганенняў, перш чым узышоў на трон. Давід быў чалавекам па сэрцу Бога. Ён вельмі моцна рэфармаваў служэнне Господу, на значна вышэйшы ўзровень выйшлі хвала і пакланенне ў святыні. За цараваннем Давіда ў Ізраіль прыйшоў мір і дабрабыт. Цар запрагнуў пабудаваць храм для Господа. Нарэшце перанесці каўчэг запавету з намёта ў будынак. Але Бог праз свайго прарока Натана адказаў яму, што Давід не пабудуе гэты дом. «Я пастаўлю семя тваё пасля цябе, якое будзе з сыноў тваіх, і ўмацую царства ягонае, ён пабудуе мне дом, і ўцверджу трон ягоны на вякі. Я буду яму бацькам, і ён будзе мне сынам». Пра гэта мы чытаем у першай кнізе летапісаў у 17 раздзеле. Гэтыя словы былі прароцтвам і пра сына Давіда Саламона, а таксама пра нашмат пазнейшыя часы, якія мы і разглядаем у гэтых падкастах.
Шмат розных прароцтваў звязана з імем цара Давіда, пра якія ўзгадваў нават сам Ісус. Але ідзем далей. Шмат цароў змянілася пасля Давіда, і народ, на жаль, вельмі моцна адышоў ад Господа. І ён дазволіў адбыцца другому палону, палону бабілонскаму. З гэтым часам звязаная найбольшая колькасць прароцтваў. Гэта і Данііл, які прадказваў прыход Месіі, і яго прарочы вобраз Ісуса як вялікага каменя, які скоціцца са скалы і разаб'е ўсе імперыі ў выглядзе балвана, зробленага з розных матэрыялаў. Гэта прарок Ісая і Езекіэль, прарок Амос і Міхей, прароцтвы якіх тычыліся прыходу Месіі і яго ахвяры. Сам Ісус зачытвае з прарока Ісаі на пачатку свайго служэння: «Дух Гасподні на мне, бо Ён паставіў мяне дабравесціць убогім, паслаў мяне аздараўляць скрышаных сэрцам, абвяшчаць вязням вызвалення і сляпым вяртанне зроку, пусціць змучаных на свабоду і абвяшчаць год Господаў прыемны». Узгадаем яшчэ адну важную гісторыю з кнігі Эстэр. Цар Дарый паводле падману аддае загад на вынішчэнне габрэйскага народу, але даведаўшыся, што царыца Эстэр паходзіць з гэтага ж народу, аддае другі загад, паводле якога Ізраіль мае права на супраціўленне сваім крыўдзіцелям. Так робіцца, бо царскія загады не могуць быць адмененыя. Адначасова дзейнічаюць два загады: загад на смерць і загад на збаўленне. Праз пэўны час народ вяртаецца з палону, адбудоўвае храм і Іерусалім, але няволя граху і зла нікуды не знікае. Замест бабілонскага палону прыходзіць рымскі. І ў гэты час нараджаецца Збавіцель, той, хто і стане другім Адамам, і першым, хто выканаў волю Айца, застаўся чыстым і праведным. Божая ягня, чыстая і беззаганная, што аддаецца за грахі свету. Ісус свядома ідзе на крыж, пралівае сваю кроў і прымае смерць, але смерць не мела над Хрыстом ніякай улады, і на трэці дзень Ісус уваскрасае. Магіла пустая. Кожны чалавек, які жыў, жыве і будзе жыць, знаходзіцца пад уладай смерці за свае грахі. Гэта першы загад, загад на смерць. Але праз Ісуса Хрыста, яго смерць і ўваскрашэнне, мы атрымалі другі загад, загад на жыццё. Зараз кожны, хто верыць у яго, мае права на жыццё. Жыццё сапраўднае і паўнавартаснае на гэтай зямлі, і самае галоўнае і каштоўнае жыццё вечнае ў уладарстве Божым. Гэта наша зямля абяцаная, у якую вядзе нас Ісус Христос. Христос воскрос, сапраўды ўваскрос, усялякае зло і беззаконне пераможанае. Ведайце, Беларусь у сэрцы Ісуса. Ён ведае ўвесь наш боль і наш смутак, і ідзе, каб пусціць змучаных на свабоду. Лета Божага спрыяння набліжаецца да нас. Прыпяць, як ніколі, выйшла з берагоў. Рэкі вады жывой расцякаюцца па Беларусі, і неўзабаве заквітнее нашая краіна. Але не па нашых заслугах, па Божай ласцы, якую Ён завіў нам праз Сына свайго Ісуса Хрыста. Падпісвайцеся на наш YouTube-канал, сачыце за навінамі ў сацыяльных сетках, заходзьце на наш сайт Worship.by і далучайцеся да праслаўлення Господа на нашай роднай беларускай мове. Калі вы яшчэ не вызначыліся са спевамі на Пасху, то глядзіце адмысловую спасылку ў апісанні. Божых дабраславенняў. Да сустрэчы!